Путин и Байден не сошлись в меркаваннях по Беларуси, Захад уводит новые санкции супраць лукашистов, Наталья Качанова набирая номенклатурную вагу, а режим тем часом стварае сапраўдную армию дармоедов. Поважанное господарство, добрый вечер, меня звать Дмитрий Мицкевич, вы глядите программу без аккредитации, и менавіта гэтыя темы мы будем зараз абмяркоўваць с моими коллегами. И сегодня до меня в гости завитали журналистка, сябра Рады Руху за свободу Вольга Быковская. Добрый вечер. Добрый вечер. Андрей Казакевич, директор Институту «Политичная сфера». Добрый вечер. И Алексей Кириенко, наместник старшыні Об'яднаної громадянской партии. Добрый вечер. Давайте пачнем наше абмеркаванне, напэўна, з найбольш такой маштабнай падзеі. Гэта сустрэча Пуціна і Байдена. І неяк вот шмат чакалася, нібыта там магчыма нейкая глобальная дамова, ну, у всякім выпадку гэта так абмяркоўвалася. А па выніку адзін сказ. Вось што вось ад Пуціна, што ад Байдена пра Беларусь. Я падзялюся сваёй заклапочанасцю пра сітуацыю ў Беларусі. Пуцін не выказаў нязгоды з тым, што здарылася. Ён проста сказаў, што ў яго іншы погляд на тое, што рабіць. То бок па факце было сказано, што яны б, канешне, пра Беларусь размаўлялі, але не дамовіліся, таму што нібыта розныя ў іх погляды. Увогуле, наколькі Беларусь, в прынцыпе, давайте разберэмся, была важнай рэччу на гэтых перамовах, і увогуле, наколькі Беларусь цяпер важны пункт у перамовах і ў стасунках Захада і России. Андрей. Ну, это докладно была неважная тема. Это один из периферийных сюжетов. И прежде всего связаны не увогуле с проблемой Беларуси, с белорусским политическим кризисом, але вот на тем, что здарилося с Боингом, так, травнем этого года. И тема, відавочна, была озвучена Злученными Штатами. На это была выказана реакция Москвы, але я думаю, что на этом власне абмеркаванне беларускага пытання і завершылася. В принципе, і не чакалася, што беларускае пытанне будзе сур'ёзна абмяркоўвацца, тым больш не чакалася, што там будуць нейкія дамоўленасці заключеныя, тому што, ну, па-першае, няма зараз на гэты конт нейкага дыялогу ці кансэнсусу паміж Захадам і России, гэта па-першае. Па-другое, ну, каб раптам такое нешта рыхтавалася, то, конечно, была падрыхтоўка вельмі сур'ёзная па ўзвядзенню пазіцый, па выпрацоўкі механізмаў, дэталей. Нічога такога мы блізка не бачылі апошнія месяцы. А ўвогуле, наколькі пытанне Беларусі, в прынцыпе, для России і Захаду цяпер важна і стаіць на парадку дня? Да, ну, не асабліва гэта важнае пытанне. Ну, то есть, есть больш важнае. Конечно, яно ёсць, потому что кризис в Беларуси працягваецца, потому что Лукашенко уяўляецца, пачынае ўжо пагрозы не толькі для ўласных грамадзян, але і для грамадзян суседніх краін. Так это уже закранае жыццёвыя інтарэсы. Абвастраецца канфлікт паміж Беларусью і Украінай. Ну, в прыватнасці, візит следчых з ДНР, это все-таки, ну, нейкая такая, максимум, уже чырвоная лінія, так, для Киева. А это значит, что еще больше поглубляются конфликты паміж партнерами США в нашем регионе и, власне, самими Злученными Штатами. Вось, але, зноў жа, понятно, что некага такого простого вырашэння в этой ситуации никто не бачыць. Адпаведна, основные таким кірунак гэта будуць санкцыі, яны уже агучаныя, ну і будзем глядзець, як это будзе разгортвацца ў дынаміцы. Але, ну, в принципе, гэта хутчэй такі ўжо вялотекущий конфликт для большасці заходніх краін, да і для России, а не тое, што патрабуе нейкага вострага рэагавання. Воля, глядзі, тут пытанне такое. Шмат ужо казалася аб тым, што Пуціну падтрымліваць Лукашэнку з часам робіцца ўсё больш і больш невыгадна, дорага, зноў жа, як з іміджавага пункту гледжання, так і фінансава таксама. І тут пытанне такое, ці ёсць нейкая мяжа, калі вось яму ўжо ўвогуле, ну, зусім
гэта стане непрымальна, і які тады выхад ён будзе шукаць, ці не будзе якраз такі магчымасць вот дамовіцца з захадам, да, прадаць нейкую там вонкавую дэмакратызацыю Беларусі хаця бы якраз такі ў абмен на нейкія эканамічныя плюшкі, якія цяпер для Расіі вельмі важныя, таму што мы самі бачым, як яны шукаюць дыялога менавіта па эканамічных пытаннях. Я думаю, что Кремль загнал себе у некой ступени в пастку, потому что яны дэкларавалі падтрымку Лукашэнкі, і гэта падтрымка нават не таму, што яны так любят Лукашенко. Гэта падтрымка, тому што яны аўтарытарны рэжым, вымушаны падтрымліваць аўтарытарны рэжым, каб не паўтаралася праблема такая, якая ўзнікла ў Беларусі. І таму мне падаецца, што на сёння Путін будзе вымушаны да апошняга падтрымаць Лукашенко. Можа быць, я не ведаю, мяжа якая, можа быць, масавыя расстрэлы, стадыёны. Гэта, напэўна, будзе такая мяжа, якая Путін пабачыць, што гэта рэальна б'е настолькі моцна па ягоным іміджы, што трэба будзе нейкім чынам выходзіць з гэтай сітуацыі. Але не факт, што будзе выходзіць яны праз зварот да нейкіх іншых знешніх чыннікаў. Хутчэй за ўсё, яны паспрабуюць самі разабрацца са сваім, ну не ведаю, як яго назваць, васалам, сатэлітам. Цалкам верагодна, што будуць нейкія ўнутраныя паддываныя гэтай гульні дасылаць новых рэкамендацыі рабіць, казаць, што трэба рабіць, што не трэба. Ну і спрабаваць неяк выйсці з гэтай пазіцыі. Іншае пытанне, што, па-мойму, Лукашенко дэманструе тое, што не здатны рухацца нават і выконваць тыя абавязкі, якія яны дасягнулі па той дамоўленасці, які ўжо ёсць з Расіяй. Таму сітуацыя патавая для Кремля ў тым ліку. Але на самой этой справе, ну, что значит поддержка Лукашенко? Поддержка — это коли б была некие инвестиции у Лукашенко значные. Якось таки тут добрая позиция России тем, что яна з гэтага кризису шмат не инвестовала. Ну, в том смысле, что там 1,5 миллиарда, это, в принципе, сумма невеликая, причем яна так вельмі повольно выдавалась. А по іншим питанням, ну, пару слов сказать на международной арене. Пасля гэтага сказаць про тое, што, ну, ведаеце, ввогуле ісціна пасярэдзіне, там, да, і от всякое такое. Пры гэтым сам Лукашенко, напрыклад, там разбурае все стасункі з Захадам, сам Лукашенко робіць раскол у грамадстве. І зноў жа, гэта не патрабуе нейкіх вкладанняў, інвестыцыяў з боку Расіі, ну, какую там дапамагчыму ў інфармацыйным поле. Але зноў жа, гэта дробязі, да, і от в такой ситуации мне падаецца, ну, не тое, што там вот Путін будзе падтрымліваць Лукашенко да апошняга, тому што ён аўтарытарны лідар. Я не веру ў некую солідарнасць аўтарытарных лідараў, гісторыя прынамсі гэта не паказвае. А тое, што просто, ну, які сэнс нешта мяняць? Ну, яно пакуль што і так добра складваецца. Да? Беларусь становіцца ўсё больш слабай, залежнай. Так что можно просто тихенько назирать, и, может быть, только крыху там вот накіроўваць гэтыя працэсы. Справа ў тым, што падтрымка гэта ж не толькі эканамічная падтрымка. Палітычная падтрымка, яна вымагае даваць сваю частку сваёй рэпутацыі, частку сваіх палітычных магчымасцяў за такія рэчы. Ну, да, якой рэпутацыі? Ну, напрыклад, унутры Беларусі Путін расплошваецца зменшэннем падтрымкі інтэграцыі і падтрымкі Расіі з боку тых людзей, якія раней гэта рабілі. Да, але все-таки крытычнага падзення мы не бачым, тому што падтрымка была вельмі асцярожная. Так? І, скажем так, про розныя інфармацыйныя каналы по-рознаму гэта камунікавалася. І все-таки мы не бачым такого крытычнага падзення. Ну так, крыху зменшылася падтрымка, але не кардынальным чынам не змянілася. Я думаю, што яны таксама за гэтым уважліва назіраюць, каб сапраўды вот, падаў бы, ну, пагаршалася б істотна, да, стаўленне людзей да Расіі, яны па-іншаму рэагавалі. Ну, але яны змаглі гэта абвесці, яны змаглі гэта абвесці такім чынам, што все-таки, ну, напэўна, мне падаецца, да, большасць людзей
не адчувае, што Расія не виновата ў крызісе і не адчувае, што Расія виновата ў тым, што вот Лукашенко все еще на сваёй пасадзе. Да? То есть все-таки люди не так фокусуюцца на тым, што гэта сам Лукашенко і ён в этом. Тут яшчэ вельмі важны момант, раз мы ўжо пачалі пра гэта гаварыць, гэта санкцыі, якія якраз вот на маё меркаванне працуюць не толькі дзеля таго, каб націснуць на Лукашэнку, але в той жа момант, каб націснуць на Пуціна, для якога ўтрыманне гэтага Самалі ў цэнтры Еўропы робіцца ўсё больш дарагім, незручным і прымушае яго думаць, як гэтую праблему разруліць. І калі вяртацца да папярэдняй маёй рэплікі, гэта вось якраз можа і стаць тым фактарам, што вот недзе падыдзе той момант, калі гэтае Самалі проста больш выгадна будзе прадаць. Да, вот вы нейкія змены, якія в прынцыпе могуць і адбыцца там пры пасярэдніцтве Расіі, там, так, калі яны пачнуць нейкім чынам ціснуць. Таму што на маё меркаванне яны асабліва рычагоў ціску яшчэ і не ўключалі. Яны просто вось так назіраюць. Лёша, як ты думаешь? Я, честно говоря, не соглашусь с этим, потому что все-таки ресурсы у России довольно немало, и привыкла она их пускать именно на внешнеполитические цели. Путин лучше не построит какую-то больницу там в Челябинске или там в Самаре, но будет поддерживать такие вот режимы, как там режим Лукашенко, режим Асада там и другие, потому что ему неинтересно заниматься внутренними проблемами. Он считает себя великим геополитиком, и я не знаю, насколько должны возрасти расходы, чтобы Путин остановился. Я думаю, эта цифра очень и очень большая. И несравнимо с тем, что он тратит на режим Лукашенко сейчас. Я думаю, это в разы, может быть, десятки раз больше. Но Путин годами падтрымлівае гэта не да рэспублікі, нейкі фармаванні, і яны лічаць, што гэта у іх ёсць геапалітычныя амбіцыі. Яны ў адпаведнасці з гэтым выдаткоўваюць грошы, нават калі трэба разбамбіць Варонеж, яны абіраюць разбамбіць Варонеж, а не спыніць падтрымку, умоўна кажучы, Прыднестров'я. Я все-таки думаю, что это больше прагматичная российская позиция, особенно, конечно, по белорусскому питанию. Но вот как это было озвучено, что становится Лукашенко все больше дорогим, так, для Путина. А очень больше дорогим. Вот когда, скажем, все проблемы финансовые, там, дефициту бюджета и так далее, Россия взяла на свой баланс, ну, то было б зразумела. Але все-таки вся падтрымка финансовая, это 1,5 мільярда, які, хоч і за все і так були видадені, там, по розним, так ці інакше, Білорусь за сьогодні ніж там отримувала, так? І це кредит, і це не точно ніякий там подарунок. І, в принципі, все, да? Так що тут, до речі, з інвестиціями ніякими вельми осторожно Москва поступає. Я б не сказав, що тут уже прямо так от вона укладається, ахвяруючи ніякими власними соціальними проблемами. Хоча я б сказав наоборот, все просто само по собі і добре складається. Сам Лукашенко все робить, що треба. І сам фактично несе всі фінансові втрати за ситуацію. А Росія не виглядає, що вона перекладає на себе, бере на себе всі ці фінансові проблеми, з якими Білорусь стикнулася у виніку політичної відкритості. Лёша, глядзі, я вот тут якраз пра санкцыі менавіта хацеў запытаць, наколькі, па-твойму, вот зараз там 4-й пакет плюс санкцыі Злучаных Штатаў зараз пад'едуць, наколькі гэта рэальна важна і можа вот пахіснуць пазіцыю, якая склалася цяпер? Это, конечно, будет больно для режима, но я не думаю, что это будет каким-то решающим фактором, когда под боком Россия, которая готова покрывать, может быть, не все издержки, но те суммы, которые позволят держаться режиму на плаву. Здесь еще есть такой момент, что даже если, вот как говорили мои коллеги, Россия решит продать Беларусь, потому что станет невыгодно инвестировать в режим Лукашенко, Россия все равно не уйдет из Беларуси. Она все равно попытается оставить Беларусь в сфере своего влияния. И еще не факт, что это выйдет дешевле, чем содержать режим Лукашенко, потому что сейчас у России
там, если не брать в расчет режим Лукашенко, не такое большое влияние в Беларуси, в том плане у нее нет там своих партий, нет своих парламентариев. Все это понадобится создавать, все это понадобится там людей нанимать, подкупать и так далее. И большой вопрос, выйдет ли это дешевле. Вот тут еще один вельмі важный момент, вы же зауважьте, что разнастайныя рупоры режиму, да, вот от Лазуткина до Гігіна, яны все кажуць, вось яны зараз все завели рэзка одну шарманку. Не трэба ніякіх санкцый, таму што яны набліжаюць Беларусь да Расіі. Яны пачынаюць вось пужаць захад Расіі, вот як раней гэта было, ну вот памятаеце, не хочаце размаўляць з Лукашэнкам, будзеце размаўляць з Пуціным. І яны вось пастаянна гэта падкрэсліваюць. Мы тады зблізімся з Расіяй, там гэтак далей. Там Гайдукевіч увогуле там гаўкае пра тое, што С-400 паставім расійскі ў Беларусі, базы створым і будзем там адсюль гразіць мы будзем шведу. Вось. Але тут просто, по-моему, вельмі важны момант заключаецца ў тым, што цяпер гэтая тактыка не пройдзе толькі па той прычыне, што у Расіі з Захадам значна лепшыя стасункі, чым у Лукашэнкі. І як бы расейцы самі могуць там дамаўляцца, пра што ім трэба, і Захад сам выдатна ведае без Лукашэнкі, якую пагрозу Расія уяўляе ці не уяўляе для іх. Вось як вы думаеце, наколькі зараз у Лукашэнкі можа атрымацца правернуць гэты чарговы фінт, да, вот гэты шэраг фінтоў у гандлі з Захадам? Ну, па-першае, вся гэтая гульня прапаганды, это унутраны рынок. Для ўнутранага рынка яны сапраўды могуць рабіць вось такія вось зборы подпісаў, мы супраць санкцыяў, санкцыі б'юць па Беларусі і гэтак надалей. Што тычыцца адносінаў Расіі з Захадам, то так оно уже было, неаднаразова Расія была ў лепшых стасунках з Захадам, напрыклад, пасля 10-го года. То есть я тут не бачу, ну, насамрэч, я тут не бачу ніякіх таких навінаў у гэтым сэнсе. Так я же кажу, нічога новага, просто што яно ўжо не будзе працаваць, што ўсё. Ну, яно не працавала раней толком, вось. І гэтая рыторыка, што падталкивае да Расіі, ну да, для Захада з 2014 года было даволі доўга важна захаваць суб'ектнасць Беларусі і нават на нейкі час адыходзіла на задні план дэмакратыя. Але мне падаецца, што зараз бачна, што гэта все, ну, можа быць і бачна, да, што не працуе проста ў такім выглядзе. Лукашэнкі дазваляюць рабіць адно, ён далей прасоўваецца. І гэта сітуацыя з Ранэйрам, цудоўная ілюстрацыя, калі не была зафіксавана сітуацыя ў адным месцы, яна пачала разбухаць до такой памеры, што проста нереально з гэтым было суіснаваць уже. Здесь еще зависит от того, на какую целевую аудиторию ориентирован этот посыл. О том, что если введут санкции, то мы там приблизимся к России. Если это ориентировано на простых белорусов, которым четверть века вливали в уши, что Россия наш брат, то здесь как бы противоречие. Ну а почему сейчас? Они скажут, почему сейчас нам войти в состав России это плохо, если нам говорили всегда, что Россия наш брат. А если это ориентировано на более такие национальные движения, скажем так, то, в принципе, я встречал уже в интернете людей, которые по своему характеру национально ориентированы и которые говорят, да, санкции не нужны, это приблизит нас к России. С другой стороны, этот месседж уже как бы не новый. Начнем с того, что его применяли в прошлом году. Для этого даже был выделен отдельный кандидат, Анна Конопадская, которая проталкивала риторику о том, что там без меня или без режима Лукашенко мы там приблизимся к России, посмотрите на этих кандидатов, там Тихановская, Бабарика, Цепкало, они же все очевидно пророссийские, не поддерживайте их. Ну вот, это было, целью этого было отнять внимание, отнять голоса избирателей у этих кандидатов. Вот. Ну, сейчас цель немножко другая, но методы практически те же остаются. Вот. Но аудитория этому уже, я думаю, не верит. Ну, по-перше, що тичиться санкцій, ну, самі погоджені владу не покидають найсильнішого вибору. Заходнім країнам, крім як, погодять санкції. Це ж все ведно. Да? Тому що про гэта
папярэджвалі беларускія ўлады. Яны з гэтым уже сутыкаліся там з сярэдзіны 2000-х як мінімум. Ну, калі вы будете рабіць такую вот дзіч, ну, тады будуць санкцыі. Гэта відавочна. І вас ніхто не прымушае яе рабіць. Ну, потому что, ладно, там можна сказаць, што нават падаўленне пратэстаў. Гэта, ну, неяк звязана з інстынктамі самазахавання гэтай сістэмы, там, да, і гэтак далей. Ну, але, напрыклад, закрыццё Тутбая, альбо ситуация с Боингом. Это просто выклик. Ну, плюс, скажем, там арышт представников польской меньшости, активистов, да, польского национального руху. С политического пункту гледжання абсолютно бессмысленное. Ну, крок. Але, ну, улады самі йдуть на гэта, без некой такой, скажем, серьезной причины. Ввогуле, з гэтым пужаннем Заходу есть такая как дзіўная рэч, да, то есть вот большасць, ну, кажуць, что им, да, что вот калі раптам вы увидите санкции, то мы пойдем до России. А что тут такого вельмі страшного в этом, скажем, вот для Захода? Тем более, что значная частка заходнего истеблишмента и так лічыць уже Беларусь везде там нечасткі России, принамсі, client state, да, яка цалкам залежить от державы. Яны кажуць, что мы тут побудуем базы. Ну, але ж таксама все ж, ну, не дети. Разумеюць, что побудова базы в Беларуси это пытанне не столькі жадання там Менску и Москвы, это вот тым ліку пытанне стасункаў паміж Москвой и Брюсселем, Москвой и Вашингтоном, потому что отказ НАТО может быть таким, что еще там 3 базы з'явятся у регионе, ці там, скажем, Украина стане сябрам НАТО, то есть есть чем отказать Заходу на такие деньги. Тут увогуле жадание России в Беларуси не такое великое. Ну и самый важный момент, скажем, такие смешные в этой ситуации, да, калі в этом пытании начинают пужать, ну, вот, громадство, что вот, коли будут санкции, тогда, значит, мы пойдем в Россию. Хотя, ну, кто от гэтага больше губляе? Перш за все, гэта вся элита, все гэтыя люди, які зараз находятся при уладзе, які могут размяркоўваць фінансавыя ресурсы, атрымоўваць іншыя даброты. Яны перш за все ад гэтага губляюць. Яны мусяць быць перш за все зацікаўленыя ў тым, каб суверэнітэт і незалежнасць захаваць і просто, ну, не рабіць тых рэчаў, які уже перавышаюць всякие межы рацыянальнасці, што тычыцца ціску на уласнае грамадства, что тычыцца спробаў адказаць внешнім партнёрам, там, праз гэтыя крымінальныя справы, праз сітуацыю з Боингом, ну і іншае. Добра, яшчэ важная штука, якую варта абмеркаваць, якая, дарэчы, пралецела міма медыапарадку дня практычна. Гэта візіт Натальі Качанавай в 120-ю асобную механізаваную брыгаду. Прытым была там не толькі міс Качанава, а яшчэ цэлы шэраг іншых чыноўнікаў, ад міністра абароны Хрэніна да спадара Карпенкі. І што цікава, в гэты ж самы момант Лукашенко быў у Воршы, наведваў ВПК прадпрыемствы. І гэтыя ваенныя персаналіі былі там не з ім, а былі вось тут з Качанавай. Дык вось тут пытанне якое? Гэта ёй персанальна такая вага надаецца на номенклатурным узроўні? Альбо гэта проста паказанне важнасці мерапрыемства, а вось менавіта гэтай працы з ваеннаслужачымі, так бы мовіць, да, там вот іх ідэалагічныя апрацоўкі і гэтак далей, таму што, ну, пра важнасць 120-й механізаванай брыгады, я думаю, казаць не варта, гэта ўсім ужо вядома. Як думаеце? Качанов, мне падаецца, ужо даўно публічна выконвае ролю другой асобы ў дзяржаве. Гэты візіт, напэўна, хутчэй упісваецца ў спробу пабрацца зброю, якую зараз Лукашенко разгарнуў. Мы зробім новую стрэлковую зброю, там туды-сюды. Зноў такі гэта спроба ўмацаваць ідэалогію праз вайсковыя гэтыя ўсе рэчы. Так, я бы дадаў, што гэта яшчэ адна з такіх
дзіўных і экстравагантных рэчаў, тэндэнцыі вот апошняга года, гэта спрабаваць зрабіць нейкую мілітарызацыю, так, і школы, і універсітэты, і все такое, скажем, мобілізаваць там і гэтак далей. Хаця відавочна, што гэта раздражняе насельніцтва, людзей, да, перш за ўсё, абсолютную большасць, я думаю, так. І гэта раздражняе бізнес, да, які таксама в гэтым нічога не бачыць. Чым-то твой бізнес, які звязаны з уладаю, які заўсёды там карміўся ад гэтай сістэмы, ну, для них таксама гэта что-то такое. Ну, то есть, в принципе, наоборот же, ну, все хотели, как, ну, нават прихильники Лукашенко, ну, может, не все, але там, скажем, больше из них, хотел, каб ён все супакоіў, все пачало развівацца так, як яно было раней, да, там, на працягу 20 год. А тут нейкая пастаянная мобілізацыя, пастаянна нейкія ворагі, пастаянна трэба думаць пра нейкую вайну, пра патрыятычнае выхаванне і гэтак далей. Мне падаецца, што і нават внутрі сучаснага кіруючага класу гэтай ініцыятывы хутчэй нейкае, ну, раздражненне ці неразуменне выклікаюць, тым больш гэта раздражненне шмат на ўзроўні просто людзей, навошта гэта робіцца, ну, цяжка сказаць, таму што, ну, некага адчування няма, да, што людзі сапраўды мабілізуюцца, да, каб нават там прихильники Лукашенко, да, вот они так сапраўды мобилизовались, были готовы терпеть, там, готовы там до некой казармы, дзеля чаго. То есть, ну, вот, ну, дзеянні такія, якія, вот, мне падаецца, якраз таки, яшчэ раз сведчыць про тое, наколькі ўлада адарваная ад чайства. Лёш, по-твоему, ось тут гэты фактор Качанавай наколькі важны? І увогуле, наколькі мы можам убачыць, нават калі мы возьмем вот гіпатэтычна такі казахстанскі сцэнар, да, ну, вось там паводле гэтых канстытуцыйных рэформаў, утварэння з Качанавай такога прэзідэнта Петрушкі, да, як в Казахстане, ну, які там вот прысутнічае, сидзіць, ну, таму што, в прынцыпе, мы ж бачым, да, што ў яе нават імідж, в прынцыпе, не настолькі адмоўны, як у ўсіх астатніх там гэтых гоблінаў стоп, ну, кіраўніцтва, да, таму што, ну, гэта ж яна ж явно там не Карпенковы, гэтак далей, там, да, асабіста ўдзела не прымала, і плюс, зноў жа, мы бачым, што з яе якраз ліпілі вось такога чалавека, які там прабачэнне просіць, яе ж пастаянна адпраўлялі всялякія гэтыя пажары тушыць, менавіта іміджавыя. Может быть, в этом якраз и был сенс, як по-твоему? Ну, да, я согласен с тем, что у Качановой своеобразный образ. Она напоминает мне скорее такую девочку-отличницу, которая оправдывает мерзавца-учителя, что бы он ни сделал, да, перед остальными учениками. Она говорит, нет, ну, ребят, ну, как бы, ну, вот он не такой уж и плохой, ну, вот все, что он делает, ну, неплохо. Да, где-то есть перегибы, да, где-то что-то не так, но это все только из благих побуждений. По поводу самого мероприятия, почему вот в части, почему там взялись за идеологию и на заводах, и в школах, и так далее, то здесь логика довольно простая. Люди стали нелояльными, значит, мы плохо идеологически с ними работаем. Давайте-ка усилим все это. Не понимают, что эта ерунда уже давным-давно не работает, что люди уже не верят, и что фактически они уже 2 поколения, там вот, наверное, моего возраста и тех, кто младше, они уже упустили. Ну, вот. Ну, как обычно, они спохватились за все это очень поздно, вот, и вообще не в ту степь. Вот. Идеология это не о том. Вот. То есть промывание людям мозгов, там, усиление этого промывания, оно не решит проблему. Но, к сожалению, они этого не понимают. Готовят Качанову, ну, окей, да. Я бы, наверное, не сравнивал это со сценарием в Казахстане. Я в последнее время немножко интересуюсь этим вопросом. И там новый президент Токаев, он, в принципе, готов проводить какие-то позитивные изменения. Там, в частности, способствование увеличения роли малого бизнеса, уменьшение доли госсектора в экономике и так далее. Ну, я не думаю, что у нас на это пойдут.
Ну так, я так само сказав би, все-таки не порівновувати Білорусь з Казахстаном, казахстанський сценарій, тому що він ну, зовсім інший. Все-таки Такаев это не Качанова, это все-таки фигура, так чи інакше, хоча, конечно, зрозуміло, що залежне там, і, ну, не будем тут в деталі удаватися, да, на урокування, ну, але це ну, не зовсім от, то, що, напевно, буде вибудовуватися в Білорусі. Праблема з Качановай самая галоўная тым, што яна не самастойная фігура. Нават калі яна прыязджала ў рэгіёны, людзі адзначалі, што яна не выказвае нейкія свае самастойныя думкі, яна ўвесь час спрабуе згладзіць гэтыя вуглы. А для таго, каб быць палітыкам, трэба быць самастойнай фігурай, выказваць свае думкі. І калі ты гэтага не робіш, ты не палітык, ты чыноўнік, і ўсё. І на гэтым пытанні з Качанавай прэзідэнтам можна, в прынцыпе, закрываць. Глядзіце, яшчэ які цікавы момант. Гэта вось увядзенне пасадаў намеснікаў дырэктара па ваенна-патрыятычным выхаванні ў школах. Гэта проста, мне здаецца, цудоўна. Таму што гэта ж не военрук, таму што дапрызыўная падрыхтоўка, яна ёсць і так, асобна. То бок гэта значыцца яшчэ нейкая дадатковая пасада па ваенна-патрыятычным выхаванні. Гэта ўвогуле што? Таму што ну, вот мне бачыцца, што рэжым ужо, акрамя як вось гэтымі ваеннымі матывамі, та, і вот заклікамі да вайны, і вось пастаянна вот такой мабілізацыяй, нібыта знаходжанне ў стане вайны, ніяк больш сваіх нават прыхільнікаў да нейкіх дзеянняў заклікаць не можа. Бо як яшчэ гэта можна патлумачыць? Тут праблема ў тым, што для прыхільнікаў Лукашэнкі ёсць толькі адзін узор апрацоўкі ідэалагічнай, гэта савецкая. І яны адзінае, што могуць абапірацца ў сваёй ідэалагічнай апрацоўцы, гэта савецкія ўзоры. І таму яны ўвесь час іх адкатвае кудысьці. Гэта гісторыя сваімі рукамі, но гэта ж позні савок, які мы все перажылі, адплівались і парадаваліся, што гэта закончылось, таму што ніякіх карысных рэчаў з гэтых заняткаў ваенрукоў у нас не выйшла. Нават гэта пачатковая ваенная падрыхтоўка, яна, ну, мы спалі на гэтых уроках, нас чамусьці там спрабавалі, конечно, вучыць, але гэта таксама абсалютна бессэнсоўная рэч, якую не змаглі напоўніць нічым, у прынцыпе. І мы зноў гэта ўсё звальваемся ў ту багну. Увогуле, калі падводзіць вынікі працы беларускай ідэалогіі, то її трэба паставіць незадавальняючай. Нічога не спрацавала, нічога не зроблена, беларускай ідэалогіі няма. Яны зноў спрабуюць на чымсьці хаця б пабудаваць. Ну, зараз у нас будуць гэта будаваць ваенрукі. Ну, цудоўна. Мы зноў спрабуем абапірацца на тое, што ўжо адзін раз 10 разоў не спрацавала. У меня такое ощущение, что просто вот там сидят люди, да, и думают, что б такое еще пропоновать, как еще больше военизовать, повысить роль там войска, милиции, у житей громадства, какое-то там еще патриотичное выхование придумать. Вот. Ну и сапраўды я так само более згодны, что один крыніца натхнення – это советский досвід. Вот вести какую-то, значит, бюрократичную позицию, якая будет заниматься, значит, гэтым патриотичным выхованием. Вот. Но эффективность гэтага что-то как-то вот выкликае великие сумневы, это по-першае. По-другое, калі нават гэта і будзе мець нейкі ўплыў, то што трэба разумець, это вводится ў школах. Это значит, что эффект будет там праз 10 год. То есть это гульня ў нейкія там, я не ведаю, доўгія стратегії, што зусім выглядае неверагодна, да, што люди думают там про ну, таких часовых горизонтах. Это потому что, скажем, экономику яны так не плануют. Да? Экономику у них вот год простояли и классно. Ось. Ну, выглядает вельми, так скажем, ну, наигранно, нават, я бы сказал. Не так вот, ну, это ж просто подумайте, коли это будет в кожнай школе, когда колькі людей треба будет туда накіраваць. А я скажу, добрыя людзі палічылі, то што гэтая в прамым сэнсе слова армія дармаедаў будзе каштаваць мінімум $400 000 в месяц. Мінімум. Гэта калі ім плаціць по 500 рублёў.
А вы же разумееце, то, што ім не по 500 рублёў трэба будзе плаціць, то бок калі гэта туды-сюды, гэта можна нават на 2 памножыць. То бок, вот уявіце сабе, да, вот в месяц, карацей, на гэта, бабах, шмат жа грошай. Ну, так, але, зноў жа, трэба там пералічваць, да, колькі гэта выніку ўсё атрымаецца. І па 500, это ж, напэўна, маецца на увазе чыстыя, яшчэ ж там падаткі, всякие вылічэнні, то есть для бюджета гэта можа каштаваць значна больш. Это першае. Другое пытанне кадраў. То есть адкуль гэта будуць браць? Калі это военно-патрыятычна, значит, трэба браць вайскоўцаў. Былых вайскоўцаў, ці яшчэ вайскоўцаў. І гэта такая цэлая вот задача, да, дзе іх ввогуле такую армію яшчэ знайсці. По-другое, ну это же школа. Значит, люди мусят иметь некие педагогичные навыки, каб працаваць з моладдзю. Это не войска, да, не казарма. Тут трэба зусім по-іншаму. Это трэба людзей адукоўваць, іх не адаптаваць да всей гэтай сітуацыі. Это зноў жа, ну кажу, это мерапрыемства там на 10-годдзе, калі гэта сапраўды рэалізоўваць. Ну і зараз просто выглядае як яшчэ одна некая такая дзіча, якая творыцца апошнім часам у краіне. Слухай, Лёша, вось з твайго досведу працы. Скажы мне, калі ласка, по-твойму, як ты бачыш сабе рэалізацыю дадзенай ініцыятывы? Таму што, ну, вот ім жа зараз спусцілі гэтую указівку, і яны кінуцца яе рабіць. Як думаеш, як гэта можа выглядаць вось там у бліжэйшы час? Што можа быць зроблена і наколькі ўвогуле гэта сур'ёзна будзе ўспрымацца як адміністрацыямі школ, так і навучэнцамі? Ну, смотрите, опять же, я все-таки настаиваю, что не будут брать нового человека на эту должность. Все-таки повесить на кого угодно. Ну, окей, там будет человек, там, прошедший военную службу, там, например, там, учитель физкультуры. Какое будет качество, это другой вопрос. Главное для галочки. Мы совершенно правильно рассуждаем. По поводу реализации, это сейчас все есть в школах, но это не поставлено на поток, на какую-то регулярную основу. И когда я учился в школе, и когда я работал, были информационные часы, которые обязан был проводить классный руководитель. По сути, это была идеологическая работа с детьми. Но все либо не проводили вообще, отмечали как проведенные, либо проводили для галочки, там, ну, например, там, собирали детей, там, посидите, там, позанимайтесь своими делами, или там какой-нибудь фильм посмотрите, или еще что-нибудь. Ну, вот. Теперь власть решила за это взяться. Почему? Потому что, как я уже говорил, пришла к осознанию того, что вот, режим потерял для себя вот, пару поколений молодых людей. Режим мыслит в долгосрочной перспективе. Лукашенко не собирается там, еще там сегодня или завтра уходить. Он мыслит совершенно другими категориями. Он рассчитывает, что он будет у власти еще долго. И, соответственно, ему надо готовить себе идеологически лояльных граждан. То есть проводить идеологическую обработку вот, в школах. Идеология, как во многих диктатурах, тесно завязана с военным делом. То есть завязана с готовностью противостоять врагу внешнему, внутреннему, там, неважно. Но отсюда все эти нелепые телодвижения. Вось на гэтай цікавай ноце мы, паважанае спадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі спікерамі. Як бачыце, у лукашыстаў в галаве вайна і немцы ў агародзе, пакуль все цывілізаваныя краіны глядзяць на гэта як мінімум з неразуменнем. Такім чынам, вось той акоп, які капае рэжым, можа ўжо вельмі хутка ператварыцца ў магілу. Так што, паважанае спадарства, захоўвайце спакой і працуйце пільна. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.